Лукашенко атрымаў падарунак матацыкл, толькі ці вытрымае той яго? Лукашенко аб'явіў сябе бессмяротным. Да не дождетесь. Каго меў на ўвазе Лукашенко? Ты и с дьяволом можешь договориться. Новыя сябры Лукашэнкі. Уцякаюць нават ваўкі. Вітаем, сябры, у нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. 16 студзеня Лукашенко наведаў сталічны мотавелазавод, дзе пахваліўся, што ў Беларусі могуць стварыць нават атамную бомбу. Мы можем сделать и космическую ракету, мы можем, я говорю, сделать ядерную бомбу. Что угодно можем сделать. Праўда, калі Кітай не падкачае, бо большасць запчастак, з якіх збіраюцца матацыклы на заводзе, кітайскія. Дарэчы, Пул-Первого пахваліўся, што Лукашэнку падаравалі новы матацыкл. І ён сказаў, што нікому яго не аддасць, сам будзе ездзіць. Толькі вось ці вытрымае той матацыкл Лукашэнку. Можа і рассыпацца пад яго масай. На нядаўняй нарадзе Лукашенко хоць і згубіў голас, але папярэдзіў сваіх апанентаў, што тыя не дачакаюцца яго смерці. И получается, одни беглые и прочие ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот. Тяжело ему говорить. Да не дождетесь. Дасталася і ягоным бліжэйшым чыноўнікам. А другие сидят, как мыши под веником, и думают, принесет. Ребята, не принесет. Будущий год и пятилетка будут непростыми. Я говорю это откровенно. І ніхто, акрамя яго, не здольны справіцца з гэтымі цяжкасцямі, які ён, дарэчы, самі стварае. Засталося толькі ў Кітаі узлётаць, разведаць пра сакрэт бяссмерця, які больш за 2000 гадоў шукаў кітайскі імператар Цынь Ші Хуанцзі, заснавальнік дынастыі Цынь. Ён быў перакананы, што зможа жыць вечна. Баючыся смерці, ён часта перасяляўся з аднаго палаца ў другі. Цяпер зразумела, для чаго Лукашэнку патрэбныя столькі рэзідэнцый. Пакуль бяссмерці для фізічнага Лукашэнкі толькі шукаюць, для яго вобразу ўжо знайшлі сакрэт вечнай маладосці. Праўда, не ў Кітаі, а на праклятым захадзе. І называецца гэты сродак фоташопам. Вось як адфоташопілі перадвыбарчы здымак Лукашэнкі. Глядзіш на яго здымкі розных гадоў і дзіву даешся. З кожным годам ён толькі маладзее. Праўда, ў рэальнасці ён выглядае крыху інакш. Нават не крыху. Таму гэта дае надзею, што ўсё ж можа і дачакаюцца. 14 студзеня Лукашенко разгледзеў кадравыя пытанні і прызначыў шэраг новых паслоў. У прыватнасці, у Азербайджан на пасаду пасла накіраваў Дмітрыя Піневіча, былого міністра аховы здароўя. Падчас прызначэння Лукашенко адзначыў, што Піневіч здольны дамовіцца нават з д'яблам. Азербайджан – это наши друзья. Я долго думал, сможешь ли ты там добавить к тому, что есть. Сможешь. У тебя характер такой, что ты и с дьяволом можешь договориться. А что касается президента... Гэтая заява выклікала пытанне адносна таго, каго менавіта меў на ўвазе Лукашенко. Няўжо прэзідэнта Азербайджану Ильхама Алиева? Это большой друг нашего государства. У нас всегда с ним были добрые отношения с ним и с его отцом. Беларусь очень хорошо знают и любит. Магчыма, ён меў на ўвазе сябе самога, бо некалі ў лідскай бальніцы Піневіч, будучы міністрам, прымусіў Лукашэнку, як той не ўпіраўся, уздзяборыць маску. Дыпламатычныя поспехі рэжыму Лукашэнкі толькі павялічваюцца, а яго прадстаўнікі ўсё глыбей апускаюцца ў балота міжнароднай ізаляцыі. Каб стварыць ілюзію актыўнай знешняй палітыкі, беларускія так званыя дыпламаты шукаюць партнёраў, якіх і партнёрамі назваць цяжка. Нягледзячы на вялікія спадзяванні, гандлёвыя і дыпламатычныя перспектывы з Афганістанам выглядаюць так жа рэалістычна, як выбары ў Беларусі. У краіне, дзе жанчынам забаронена працаваць і нават размаўляць у публічных месцах, дзе большасць насельніцтва галадае, а эканоміка пабудаваная на дыскрымінацыі, нават тэарэтычныя здзелкі хутчэй пойдуць на карысць Расіі, Кітаю ці Пакістана. А Беларусь зноў застанецца пры сваіх ілюзіях. Іронія ў тым, што сам рэжым Лукашэнкі ўжо даўно ставіць у катэгорыю тэрарыстаў сваіх уласных грамадзян, журналістаў, блогераў і ўсіх, хто мае ўласнае меркаванне. Верагодна, у такіх адносінах з талібанам яны проста шукаюць натхнення і падмацавання свайго іміджу. Бо што можа быць лепшым прыкладам, як не партнёрства з рэжымам,
дзе людзі жывуць у страху і без базавых правоў. Усё гэта выглядае як спроба дадаць сабе яшчэ больш міжнароднай ізаляцыі. Бо калі ты прызнаеш тэрарыстамі сваіх грамадзян, то чаму б не наладзіць сяброўства з сапраўднымі тэрарыстамі? Бешанковічы на гэтым тыдні наведалі дзве важныя асобы – Азаронак і вядомы ветэран сілавых структур Паўлічэнка. Што праўда, гэта быў не сумна вядомы Рыгор Азаронак, а Віктар Азаронак, дэпутат палаты прадстаўнікоў. Але ад Грышы Азаронка ён адрозніваецца мала. Ён згадаў нядобрым словам беларусаў, што з'ехалі за мяжу, і запэўніў, што ніхто не перашкодзіць ім правесці так званыя выбары, асабліва ў Бешанковіцкім раёне. Цікава, што раёнка слова «надо» піша з вялікай літары. Хутка там будуць усе лукашэнкавы словы з вялікай літары пісаць. Што датычыць Дзмітрыя Паўлючэнкі, то ён вядомы як арганізатар сумнавядомага эскадрона смерці ў канцы 90-х. Праграма іх візіту была насычанай. Сустрэчы з работнікамі Белтэлекама, настаўнікамі і школьнікамі, удзел у акцыі «Нашы дзеці» і вялікая сустрэча ў райвыканкаме. Віктар Азаронак гаварыў пра важнасць будучых выбараў і захавання мірнай, свабоднай, незалежнай Беларусі, а таксама адзначыў, што голас кожнага беларуса вельмі важны. Іронія ў тым, што ў краіне, дзе выбары ператварыліся ў фарс, гэты заклік гучыць як кепская пародыя. Дзмітрый Паўлючэнка, у сваю чаргу, падзяліўся гераічнымі гісторыямі пра сваю службу, згадаўшы барацьбу з крыміналам у 90-х. Ён пахваліў Лукашэнку за выкананне ўсіх абяцанняў і захавання міру і згоды. Адзінае пытанне, якое засталося ў прысутных, ці гаворка пра той самы мір, які хаваецца за спінамі спецназаўцаў і аўтазакаў. Цікава, ці змог ён, выступаючы перад школьнікамі, абысціся без бля і на. На фоне гэта ўзнікае адчуванне, што сапраўдная мэта візіту не сустрэчы з мясцовымі жыхарамі, а падрыхтоўка да чарговай палітычнай дэкарацыі, якая называецца выбары. Бо калі кіраўнік эскадрону смерці пачынае гаварыць пра згоду, гэта ўжо само па сабе адметная прыкмета часу. Генпракурор Андрэй Швед зрабіў сенсацыйную заяву. Беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, на самай справе гараць жаданнем вярнуцца на радзіму. Але на шляху да родных ніў стаіць не страх перад рэпрэсіямі ды турмой, а заходнія куратары. Па словах Шведа, у камісію па вяртанні паступіла ўжо 200 заяў. Частка з іх разгледжаная, астатнія ў працэсе. І, сцвярджае Швед, беларусы баяцца вяртацца не з-за магчымых наступстваў, а з-за страху перад загадкавымі куратарамі. Так ці інакш выглядае, што рэжым зноў знайшоў зручных вінаватых у сваёй ізаляцыі. Цяпер уцекачы з краіны – гэта вынік замежных інтрыг, а не барацьбы за свабоду і бяспеку. Таму, калі хочаш дадому, то перамажы свайго куратара і вяртайся. Тут цябе не толькі цёпла сустрэнуць, але і забяспечыць адпачынак за дзяржаўны кошт на колькі гадоў. Тут як у вядомай дзіцячай гульні. За гарою серый волк не пускает нас домой. Але з Беларусі ўцякаюць не толькі людзі, а нават звяры. Нядаўна камера відэаназірання на беларуска-літоўскай мяжы зафіксавала, як мяжу перасякала зграю тых жа ваўкоў. Ажно 9 ваўкоў вырашыла перабрацца ў Еўрапейскі Саюз. А адтуль у Беларусь могуць уцякаць толькі сабакі. Калі пачуюць, што тут чым больш брэшаш, тым болей плацяць. Тым часам Лукашенко папярэдзіў сваіх сілавікоў, што лішніх грошай для іх у яго няма. Хочу предупредить людей в погонах. Лишних денег не будет. Там, где можем обойтись, должны обойтись. А мы хотим строить какие-то спортплощадки и плацы. Вось ты і кінуліся даказваць, што яны вельмі патрэбныя Лукашэнку. Міліцыянты цягаюцца па кватэрах недабранадзейных грамадзянаў і папярэджваюць іх, каб падчас так званых выбараў тыя носа з хаты не вытыркалі. А ягоны сакратар бяспекі наогул заявіў, што тыя збеглыя хочуць адцяпаць цэлы раён, куды пасля запрасіць міратворцаў НАТО, а пасля захапіць усю Беларусь. Такім чынам нагоняць яны на Лукашэнку страху.
Дык дзе ён дзенецца? Выдзеліць грошы. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякую вам за лайки і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!